сказаць словы «я рады вітаць», неяк так зусім яны гучаць мне здаецца, не да месца. Але я хачу вас таксама ўсіх тут павітаць усё ж такі ў музеі вольнай Беларусі, праект народнага антыкрызіснага ўправлення, спадарня Наталья Задзіркоўская, якая адчыніла дзверы музея. І, конечно, мы не маглі не адчыніць. Гэта прастора менавіта для таких падзей, якая сёння адбываецца тут, у музеі вольнай Беларусі. І што тут, якія тут словы афіцыйныя казаць, і не хочацца, трэба просто як чалавек, як успрымаеш. І мне адразу узгадваецца Вольга Залатар. Я думаю, мы все тут прысутнічаючы ведаюць гэта імя, гэта прозвішча жанчыны, кабеты, маці, матулі, якая мае 5 дзяцей, якая знаходзіцца ў турме, якую мучылі ў турме. Вельмі цяжкі лёс, бо маці сама, дзеці без маці. І я думаю, што самае галоўнае, што баліць кожнай жанчыне, якая сёння з'яўляецца палітычнай вязнічкай, палітычным вязням у Беларусі, гэта тое, што яны не маюць магчымасці бачыць кожную раніцу свайго сыночка ці сваю дачушку. Я думаю, гэта самае галоўнае, што ім баліць. А ўсе іншыя, я думаю, мукі, якія б яны цяжкія не былі, гэта самае галоўнае, бо кожны з нас тут прысутных, большасць, гэта матуля ці бацька, гэта дзядуля ці бабуля. Вось я бачу таксама цудоўную бабулю, якая выхоўвае сваіх унукаў, а яе дзеткі знаходзяцца ў турме. Лёс жанчын у нашай рэвалюцыі, ён надзвычай складаны. Ён вельмі складаны. І праваабаронцы кажуць, што больш за 8 тысяч беларускіх жанчын прайшлі праз рэпрэсіі за гэтыя гады. Мне падаецца, што гэта зусім малая лічба. 8 тысяч? Не, я думаю, што гэта сотні, калі не мільёны. Бо ў жанчын таксама сядзяць у турмах іх муж'я, іх родныя таксама, іх дзеці. І гэта таксама рэпрэсіі, гэта гвалт у адносінах да іх, і гэта цяжкі лёс. Сёння ў Беларусі 1500, 1600, розныя лічбы называюць палізняволеных, вясна паважаная, дысідэнты бай, але мы ведаем з вамі дакладна, што іх значна больш, у разы больш, бо шмат хто не хоча атрымаць гэтага статуса, да кагосьці яшчэ працэдура не дайшла атрымання гэтага статуса. 190 з іх жанчыны. І, конечно, калі я памятаю, чытаў гэтыя ўсе інфармацыі, калі жанчына выходзіць з турмы, як яны расказваюць, што няма сродкаў гігіены, калі няма лекаў, калі ніхто не клапоціцца пра іх здароўе, уявіць сабе, у якім стане знаходзяцца жанчыны, гэта немагчыма. Бо толькі той, хто прайшоў праз гэта, можа нам распавесці. Я разумею, што таксама тут ёсць і такія, на жаль, такія жанчыны, якія прайшлі. Але ўсё ж такі жанчына гэта новае жыццё, гэта новае адкрыццё, гэта будучыня для свету. І я перакананы, што дзякуючы такім моцным жанчынам, якія і лідары нашай дэмакратычнага руху, і жанчынам, які ў турмах, якія таксама нашы лідары, бо яны зараз пакутуюць за нас з вамі, мы бачым гэтую будучыню. Я веру ў гэта. Я, ведаеце, думаеце, што вось выйшаў і кажа, не, мы пераможам, трэба ж казаць, трэба матываць. Я не ведаю, у мяне ўнутры гэта ёсць. Я веру ў тое, што ўсё будзе добра і ў нас атрымаецца. Я думаю, што мы павінны ўсе не маўчаць пра гэта. Гэта самае галоўнае. І сённяшні гэты праект, гэта пра тое, каб не маўчаць. Каб казаць пра гэта, каб крычаць, каб гаварыць, каб пра гэта пісала прэса, каб ведала таксама замежная грамадскасць. Гэта вельмі важна. І вось некалькі дзён таму назад мы адчынілі таксама выставу Алесю Беляцкаму ў Сенаце Польшы, дзе прысутнічала маршалак Сената, віцэ-маршалак, прысутнічалі дэпутаты Сейма і сенатары Польшы. Важна пра гэта казаць, тое, што дзеецца ў Беларусі. Таму што мне таксама баліць сэрца, калі я слухаю нават тут час ад часу тэлебачання і кажуць, што ў Беларусі кагосьці аднаго затрымалі. Там увесь народ за кратамі.
там Паўночная Карэя, там кожнага дня затрымліваюць дзесяткі асобаў. І гэта катоўня, якую стварыў рэжым Лукашэнкі. І мы павінны пра гэта казаць. Я хацеў бы падзякаваць аўтарам праекту. Мінск антизу, прысутнічае тут Ганна Прышывалка. Дзякуй вялікі ініцыятывы Палітвязанка і асабіста Яўгеніі Доўгай, акторкам беларускага свабоднага тэатру, якія прымаюць удзел у гэтым праекце. І, зразумела, усім вам, хто сёння завітаў на гэтую сустрэчу. Дзякуй.